Я нічога не фатаграфую, не адчуваючы там патрэбу расказаць пра гэта. Так што это было перад тым, як пачаў фатаграфаваць, это было часткай мяне і майго там некага светапогляду, майго адчування свету, разумення таго, што адбываецца вакол мяне. На дадзены момант гэта ўжо амаль знікла, але яшчэ ёсць, відаць, у нас нейкі такі разгон. Ну вот калі аналізаваць час і развіццё там, не ведаю, Беларусі, напрыклад, у дадзены момант, ці Еўропы, хутчэй за ўсё, то яшчэ у нас там ёсць нейкі 10-20 гадоў, 30, каб это можна было зняць у вёскі, аўтэнтычнае. Ну, відаць, адзінае, што можа сапраўды ўразіць, гэта жыццё і людзі. Вот яны і ўражвалі. Калі гады там, не ведаю, камунізму, спробы знішчэння, альбо, лепш сказаць, акцэптацыі гэтага праз хрысціянства, гэтых традыцый не вынішчылі, а просто людзі гэта захавалі на нейкім такім узроўні папросту генетычным, на ўзроўні адчування, на ўзроўні разумення прыроды, разумення, што гэта тое, што ёсць, конечно, это не можа не шакаваць. Гэта для мяне было такім адказам на пытанне взаемаадносін хрысціянства і паганства, як я гэта разумею, конечно ж. Вельмі суб'ектыўна, вельмі і моцна інтэрпрэтуючы, конечно, пад свае адчуванні таго, што я фатаграфаваў. Калі ў вёскі Золотого у Гомельскай обласці мы доўга чакалі бацюшку з царквы падчас такой, з аднаго боку, это традыцыі, з іншага боку, конечно ж, не традыцыі пераносу свячы з адной хаты ў другую. Это, ну, это як мінімум, гэта традыцыя мае там 10-20 тысяч гадоў, тому што это такая самая звычайная паганская з'ява, калі агонь вынішчаў духаў, выносіў хваробы і так далее, і так далее. І калі мы дачакаліся бацюшку, пачалася працэсія па высцеленых ручніках паміж проста вёскамі і кветкамі, была спроба маліцца, зразумела ж, праваслаўнымі словамі. Але ў пэўны момант, і вельмі хутка, трэба сказаць, там 5 нейкіх хвілін ці 3-7, ну зусім мала. Бабулі зачалі спяваць песні, якія маюць дачыненне да традыцыі, якія заўсёды былі ў гэтым месцы, заўсёды былі з гэтым звязаныя, з тым, што яны рабілі. З адчуваннем і разуменнем проста 100% таго, што адбываецца. Не таму, што яны неслі яшчэ і ікону, а таму, што першую чаргу яны рабілі тое, што іх рабілі іх дзяды і прадзеды на некалькі, сапраўды на некалькі тысяч гадоў наперад. І все. Былі спевы. Цяжка сказаць, што гэта менавіта, але это вот тое, што ў нас ёсць. Так, можна по-рознаму назваць, да? Можна душой, можна генетычнай памяццю, можна называць гэта тым пачуццём, якое дапамагло беларусам выжыць, так? Заўсёды існуючы ў розных імперыях хутчэй, чым краінах, і захаваць гэта для сябе. У Гарадзенскай вобласці, напрыклад, я фатаграфаваў толькі адну традыцыю, самую апошнюю, якая кончыць год, гэта дажынкі, дзе з апошніх снапоў робяць паганскага дзеда з 3 косамі, з каменямі, якому прыносяць грошы, якому прыносяць цукеркі. Ну, але, на жаль, у Гарадзенскай вобласці, як на той момант, калі я фатаграфаваў, і на той момант, калі мы шукалі, я знайшоў толькі адну. А калі тут порнуўся па лесе, то, конечно, это было 70-80% таго, што было. Ну і кончачы крыжамі, з аднаго боку так крыжы, з іншага боку, конечно, это паганскія сімбалі. Як казаў мясцовы краявед, што гэта і ёсць сімбалі ярылы, якія там былі, ён паказваў нам месца, востраў, дзе было капішча, і гэтыя крыжы стаялі, якія не малі дачынення ніякага да хрысціянства. Ну, там, у залежнасці ад краіны, яны па-рознаму прадаюцца. Просто трэба вбіць в інтэрнэце паганства Лянкевіч на той мове, на якой вы размаўляеце, і все, стане на сваё месца. Будзе выстава, спадзяюся, вялікая выстава у Швецыі праз 3 месяцы. Паганства будзе прэзентавана, будзе выстава. І я спадзяюся, што наступным летам у Польшы падчас фестывалю ў Лодзі мы зараз размаўляем з арганізатарамі, будзе таксама. Шчыра запрашаю. Андрэй Лянкевіч спецыяльна для Інтэрполіт.